Ёсць у Расонскім раёне, гэта на поўнач ад Полацка, незвычайнае месца. Там пасярод бяскрайніх лясоў ляжыць возера Дрысы. На гэтым возеры стаіць востраў. На востраве гара, а на гары могілкі. Вось уяўляеце сабе, на востраве пасярод возера могілкі. Захавалася паданне, што на гэтым востраве пахаваны легендарны князь Рагвалод са сваімі сынамі. Зноўку легенды свае будзеш плешці. Ну, гэтыя байкі. Не, гэта не легенды і не паданні. Князь Рагвалод сапраўды існаваў. Вёў актыўнае сацыяльнае жыццё ў далёкім 10 стагоддзі. Змагаўся, ваяваў, падарожнічаў. І, напэўна, нават не здагадваўся, што аднойчы стане гістарычнай кропкай адліку дзяржаўнасці для такога народа, як беларусы. Пагаворым сёння пра полацкага князя Рагвалода. Ну, давай уже, рассказывай свою историю. Рагвалод перешел из Заморья, имяши волость свою Полоцк. Такі запіс пад 980 годам ёсць у аповесці мінулых гадоў, самым старым летапісе Русі. Хто такі Рагвалод? Чаго ён з-за гэтага мора ішоў? Што ён за тым морам рабіў? І што гэта за мора, мы, на жаль, не ведаем. І, баюся, ніколі ўжо дакладна не даведаемся. Ай, вы, гісторыкі, зусім нічога не ведаеце, галаву толькі людзям дурыце. Зато я ведаю, хто сёння без вячэры застанецца. Гістарычная навука для таго і існуе, каб метадычна адкідаць розныя версіі, для таго, каб у канцы засталіся самыя праўдападобныя. Ну, напрыклад, імя Рагвалод крыху падобнае да славянскага, таму ў 19 стагоддзі папулярнай была версія, што Рагвалод абазначае валадар рогу. А гэта, ў сваю чаргу, значыць, што Рагвалод быў нейкі тутэйшы дзяцюк, які за мора ездзіў, можа, на адпачынак, а пасля вярнуўся і стаў князем. Але на сёння большасць гісторыкаў пагаджаюцца, што Рагвалод – гэта зменены варыянт скандынаўскага імя Рагвальд. А значыцца, прыйшоў гэты Рагвальд з-за Балтыйскага мора, дзе сярод прыгожых фьордаў і тухлай сялёдкі нарадзіўся і ўзгадаваўся. Вось жа, большасць гісторыкаў перакананы, што Рагвалод – гэта вікінг. Ну, а версія пра запрошанага з-за мора вікінга выглядае цалкам лагічна, бо, зрэшты, уся гісторыя Русі пачалася менавіта з такога запрашэння. Добрый день, я по обвестцы. Вы тут князёў набираете? Вось маё резюме. Дякуй, мы вам перазванім. Стоп. А адкуль у вікінгаў рогі? У вікінгаў рагоў не было. В сэнсе не было. Ведаеце, на самой справе гісторыкі даказалі, што ў вікінгаў врагоў не было. Каласка спіліце і наступны раз прыходзьце без іх. А ну вас. У 8 стагоддзі зухаватыя хлапцы са скандынаўскіх узбярэжжаў прыдумалі сабе такую забаву. Сядалі на свае караблі-дракары і ехалі рабаваць багацце навакольных народаў. Спачатку патрапілі ў Англію, ім спадабалася, пасля прайшлі па ўзбярэжжы Еўропы, а пасля пераплылі Балтыку і патрапілі на тэрыторыю Русі. Ну, дакладней, не тэрыторыю Русі, а на тэрыторыю чудзі, славен і крывічоў, бо слова «Русь» прынеслі на нашыя землі якраз скандынавы. Пра гэта ў нас ёсць асобная перадача. Калі мы правільна разумеем запіс з аповесці мінулых гадоў, пад 862 годам вікінгі прыйшлі ў раён Новгарада, багаццяў там асабліва не было, але затое былі землі і людзі, якімі можна было пакіраваць. На той момант ні ў чудзі, ні ў славен сваіх князёў яшчэ не было, а ў вікінгаў былі. Вось яны і ўзяліся кіраваць. Але ні славенам, ні чудзі гэта кіраўніцтва нешта не спадабалася. І яны вікінгаў выгналі. Ну і мы аднойчы неяк свайго запрасілі і дагэтуль не можам выгнаць. Ага, во-во. Але прагрэс такая штука, адзін раз пакаштаваў, далей ужо цяжка адмовіцца. Мясцовыя плямёны зразумелі, што з князем жывецца неяк спакайней і вырашылі вярнуць назад вікінгаў. Приветики, вы мне так не перезвонили.
У 862 годзе па запрашэнні мясцовых плямёнаў на Русь прыехаў князь Рурык са сваёй сям'ёй. А вы чё рогі не спілілі? Рэквізіт дарагі. Рурык паставіў сваіх людзей у Новгарадзе, Мураме, Ростове, Ладазе і Полацку. За наступныя 100 гадоў рурыкавічы апанавалі амаль што ўсе гарады Русі і перанеслі свой цэнтр у Кіеў, бліжэй да багатай Візантыі, плюсавых тэмператур і цёплага мора. Все мы людзі, все мы любім загараць. Нешта я нічога не зразумеў. Дык Рагвалод дзе? Быў ён ці не быў? Рагвалод. Гісторыя Рагвалода пачынаецца праз 100 гадоў пасля гісторыі Рурыка. Гэта 970-е гады. У Полацку раптам з'яўляецца новы князь. Хто быў гэты Рагвалод, мы не ведаем, але паразважаць можам. У скандынаўскіх крыніцах захавалася інфармацыя пра некалькі рангвальдаў, якія былі княжскіх крывей і жылі прыблізна ў гэты час. Магчыма, Рагвалод быў сынам вядомага нам па сагах нарвежскага конунга Эйрыка Крывавая Сякера. Той вызначыўся тым, што любіў забіваць сваіх сваякоў па дарозе да трону, відавочна, сякерай. Пасля смерці Эйрыка дзеці ягоныя заняліся тым жа самым, што іх бацька. Пачалі забіваць адзін аднога. І вельмі верагодна, што Рагвалод вырашыў з'ехаць падалей ад сваіх крыважэрных братоў і сясцёр у спакойны Полацк, дзе на той момант якраз адкрылася вакансія. І гэта 970-е гады. Падыходзіць. Хаця это толькі адна з версій. І вось тут што цікава, як мы гэта цяпер разумеем. У 10 стагоддзі уся тэрыторыя Чорнага да Балтыйскага мора ўжо ляжала пад рурыкавічамі. Гэта была іх вотчына. Яны нават імя гэтым землям сваё прывезлі – Русь. І тут раптам па цэнтры гэтай самай Русі палачане запрашаюць на княжанне прадстаўніка зусім іншай дынастыі. Чаму раптам палачане вырашылі паклікаць прадстаўніка іншай дынастыі? Мы дакладна не ведаем. Але ёсць меркаванне, што ім проста вельмі не падабалася кіраўніцтва тагачасных кіеўскіх князёў. Ігар і ягоны сын Святаслаў не вылазілі з вайсковых паходаў, вельмі часта прайгравалі і па шчырасці агулам займаліся абы чым. Вось палачане і вырашылі паклікаць на княжанне прадстаўніка іншай княжацкай дынастыі. А ёечкі, так можна было? Аказваецца, можна. У 972 годзе Святаслаў Ігаравіч загінуў падчас паходу супраць печанегаў. Ягоныя сыны адразу ж пачалі вялікую бітву за спадчыну бацькі. Вайна была крывавая. Князі Барыс і Глеб могуць гэта пацвердзіць. У фінал выйшлі новгарадскі князь Уладзімір і кіеўскі князь Яраполк. Палачане мусілі быць задаволеныя. Кіеў з Новгарадам ваююць, спадчыну Рурыка дзеляць, а ў іх князь з іншай дынастыі. Яны ў доміку, ім дзяліць нічога не трэба, таму мір і спакой. Але спакой аказаўся недаўгавечны. Кіеўскі князь Яраполк і новгарадскі князь Уладзімір сінхронна даслалі сваіх паслоў з прапановай заключыць саюз менавіта з Полацкам. Бо пазіцыя Полацка ў гэтай вайне магла аказацца рашаючай. Што, выбраў? Цяжка. Няхай будзе Кіеў. І Полацк выбраў Кіеў. У часы Рагвалода натарыяльных кантораў яшчэ не існавала. І найбольш надзейным спосабам пацвердзіць заключэнне нейкай дамовы быў шлюб. Менавіта таму гэтую гісторыю мы ведаем з падручнікаў са школы як гісторыю пра крывавы шлюб дачкі Рагвалода Рагнеды. Тая, нібыта, атрымаўшы адразу дзве прапановы і не маючы магчымасці параўнаць прэтэндэнтаў па сімпатычнасці, выбрала па статусу. Нічога з тых часоў не памянялася. Так. А Яраполк быў статусней, і яна выбрала кіеўскага князя. Уладзіміру ж абразліва адмовіла, прыгадаўшы яму, што той народжаны не ад князёўны, а ад рабыні. Вот так. Але ўсім зразумела, што выбірала не 12-гадовая дзяўчынка, а яе бацька Рагвалод. Цяпер думаецца, што князь мог адмовіць абодвум, і тады трагедыі не адбылося б.
Але дужа спакусліва было паўдзельнічаць у гэтай рурыкавіцкай гульні тронаў. І Рагвалод выбраў Яраполка. Стаўка была зробленая. І стаўка аказалася пройгрышнай. Высветлілася, што ў гісторыі былі сур'ёзныя планы на наўгародскага байструка Уладзіміра. Амбітны князь сабраў дружыну, паклікаў наймітаў з намакольных плямёнаў і пайшоў на Полацк. Верагодна, ён разумеў, што калі Полац з Кіевам аб'яднаюцца, то яму каюк. А можа быць, проста пакрыўдзіўся. Якая нежанка. Пакрыўдзіўся на такое? Які далікатны князь. Палачане выйшлі на бітву і былі на галаву разбітыя, а сам Рагвалод быў забіты. Чамусьці летапісец вырашыў у самых чорных фарбах апісаць гэтую перамогу будучага хрысціянскага святога. Уладзімір згвалціў Рагнеду на вачах у Рагвалода, а пасля на вачах у Рагнеды забіў яе бацьку, маці і ўсіх братоў. Ці было тое напраўду, ці не, мы не ведаем. Можа быць, Уладзімір сапраўды здзейсніў нешта такое, што выклікала жах нават у людзей 10 стагоддзя. А можа быць, проста летапісцу не хапала хорару ў ягоным тэксце. Але маем, што маем. Дынастыя Рагвалодавічаў знікла, а сам Рагвалод згінуў у міжусобнай вайне. На гэтым гісторыя Рагвалода нібыта завершылася. Насамрэч, тыповая гісторыя аднаго са шматлікіх конунгаў, ярлаў і князёў свайго часу, якія загінулі ў бітвах за уладу, славу і помсту. Але ці ведаў знясілены полацкі князь, стоячы на каленях перад звар'яцелым Уладзімірам, у апошнія хвіліны свайго жыцця, што ягоная гісторыя на самой справе толькі пачынаецца. Зрэшты, як і гісторыя самого Уладзіміра. Пасля пацыфікацыі Полацка Уладзімір пайшоў на Кіеў, падмануў і забіў князя Яраполка, стаўшы такім чынам кіеўскім князем. Рагнеда стала другой з 6 жонак Уладзіміра і нарадзіла яму 6 дзяцей, першым з якіх быў князь Ізяслаў, а другім будучы князь Яраслаў Мудры. Далейшую гісторыю вы ўсе добра ведаеце з падручнікаў. Пра цёмную ноч, нож, занесены над Уладзімірам, які спіць, помсту і прабачэнне. Пасля 988 года Рагнеда з сынам Ізяславам апынулася ў невялікай памежнай крэпасці, у драмучых лясах ля вытокаў ракі Свіслач. Пасля гэтае месца назавуць у гонар Ізяслава Заслаўем. Апошні ход у гэтай партыі быў за пераможцам, за Уладзімірам, і ён прыняў досыць нечаканае рашэнне. Вынішчэнне цэлага роду Рагвалода абазначала ліквідацыю чужароднай княжацкай дынастыі ў вотчыне Рурыкавічаў. Аднаўленне гэтай дынастыі было досыць небяспечным. Але Уладзімір дазваляе свайму сыну Ізяславу вярнуцца на княжанне ў горад дзеда, у Полацк. Што да чаго? Спачатку забіў, потым пусціў, абы што нейкае. Ну, не ясна чаму. Можа быць, не бачыў праблемы. А можа быць, лічыў, што Ізяслаў будзе больш ягоным сынам, чым унукам Рагвалода. Але атрымалася наадварот. Для палачанаў прыезд маладога Ізяслава стаўся не прыездам стаўленіка кіеўскага князя, а вяртаннем Рагвалодавіча. Дзякуй вялікі! Дзякуй, як нечакана! І як прыемна вярнуцца ў дзедаў горад! Супер! Полацк, ты найлепшы! Ціхі, спакойны, кніжны, як яго называлі ў летапісе, князь Ізяслаў заснаваў дынастыю Ізяслававічаў, якая на некалькі стагоддзяў стала адзінай канкурэнцыяй дынастыі Яраславічаў на Русі. Ад яе мы і вылічваем сваю дзяржаўнасць. І тут цікава атрымліваецца. Усе дзеці Рагнеды былі крыху Рагвалодавічамі, але менавіта Ізяслаў вярнуўся на вотчыну дзеда і адрадзіў дынастыю. Ён, старэйшы сын, быў зачаты, відаць, хутчэй за ўсё, вось там вось, пасярод палаючага Полацка, на вачах свайго яшчэ жывога дзеда. Ёсць у гэтай жорсткай гісторыі пэўны сімвалізм. Наступныя 1000 год дзяржаўнасць тутэйшага народа рэгулярна гвалціць, прымушаючы да розных саюзаў, якія ў перспектыве абяцаюць толькі смерць дзяржаўнасці. Але дзіўным чынам тутэйшая дзяржаўнасць заўсёды аднаўляецца без усялякіх войнаў і паўстанняў, праз цярпенне, любоў і самаахвярнасць. Ці гэта наканаванасць, ці проста супадзенне,
пакажа бліжэйшы час.